Уолт Уітман. Калі я пачуў на схіле дня. Калі я пачуў на схіле дня, як маё імя сустракалі воплескамі ў сталіцы, наступная ноч не зрабіла мяне шчаслівым. Ці калі я п'янстваваў, ці калі свае планы ажыццяўляў, я не быў шчаслівым. Але калі я прачнуўся на світанні ў ложку, цалкам здаровы, свежы, пявучы, вдыхаючы спелае паветра восені, калі я пабачыў, як блякне поўня на захадзе і знікае ў ранішніх промнях, калі я самотна прайшоўся па беразе, раздзеўся, скупаўся, смеючыся халодным пырскам, і пабачыў, як уздымаецца сонца, і калі я падумаў пра мілага сябра, свайго каханага, што едзе да мяне, о, тады я стаў шчаслівым. О, тады мне дыхаць было асалодай, ежа ўвесь дзень наталяла сыцей, і гожы дзень мінуў добра. І наступны прыйшоў з не меншай радасцю, і вечарам таго дня прыехаў мой сябар, і той ноччу, калі ўсё сціхла, я чуў, як хвалі павольна і нястомна накатвалі на бераг. Я чуў сіпенне і шолахі вады і пяску, што, да мяне звяртаючыся, шэптам віншавалі, бо мой каханы сам спаў пад коўдраю адной са мною побач той халоднай ноччу, і ў цішы, у асенніх промнях поўні ён павярнуўся тварам да мяне, руку пяшчотна паклаўшы мне на грудзі. Той ноччу я быў шчаслівы.